Ты, Міша, чуў, пэўна, пра стадыі сну? Ну, я памятаю дакладна пра адну. Фаза хуткага руху вачэй, так? Так, фаза хуткага руху вачэй. Часам яе чамусьці называюць фаза хуткага сну. Мусіць, выпала адно слова. Ага. Фаза хуткіх вачэй? Вось выпала табе слова. Вітаю. Я Аня, і я біялагіня. Вітаю, а я Міша. Вось. І гэта падкаст «Біябурбалка», дзе мы адказваем на простыя і складаныя пытанні пра біялогію і навакольнае асяроддзе. І не толькі. І не толькі. Сёння ў нас пытанне ад аўдыторыі. Так, вось якое пытанне даслала нам Анастасія. Чаму некаторыя людзі амаль кожную ноч бачаць сны, а іншыя не? І як наогул праходзіць працэс запамінання сноў? Ой, мне вельмі падабаюцца такія пытанні пра сон, таму што я сама ім вельмі цікаўлюся. Не магу сказаць, што практыкую у дастатковай ступені, але цікаўлюся. Чытаю пра яго. Ага. Вось. Паглыбляцца мы занадта не будзем, але ўсё ж такі перад тым, як паразмаўляць, чаму мы снім сны і як мы іх запамінаем, хацелася б крыху паразмаўляць пра тое, як мы наогул спім. Ты, Міша, чуў, пэўна, пра стадыі сну? Ну, я памятаю дакладна пра адну. REM, да, Rapid Eye Movement. Угу. Фаза хуткага руху вачэй, так? Так, фаза хуткіх рухаў вачэй, але да яе ёсць яшчэ 3 стадыі, у якіх рухі вачэй ці павольныя, ці іх зусім няма, і таму яны называюцца non-REM, то бок стадыі без хуткага руху вачэй. Ага, то бок да гэтай стадыі трэба яшчэ даспаць. Так, і мы падчас сну праходзім такія цыклы сну, прыкладна 90-110 хвілін, і праходзім 4 стадыі сну. 3 non-REM і 1 REM. І пасля вяртаемся да першай. І пасля вяртаемся да першай, і самая першая стадыя non-REM – гэта перыяд засынання. Калі ты пераходзіш ад стадыі няспання да стадыі сну. Калі ўспомніць, што з табой адбываецца ў гэты час, што ты можаш сказаць? Ну, думкі спрабуюць спыніцца ці неяк запаволіцца, прынамсі, так? Ну і дыханне, напэўна, адпаведна таксама. І ўсё-такі фізіялагічныя працэсы запавольваюцца. Якія фізіялагічныя яшчэ працэсы? Не ведаю, якія там фізіялагічныя працэсы запавольваюцца. Але так, яны запавольваюцца. Насамрэч, думкі павінны запавольвацца, калі няма праблем са сном. Ну, наш мозг, як і ўся наша нервовая сістэма, ён складаецца з нейронаў, ага. Так, нервовых клетак, і перадача сігналу паміж гэтымі нервовымі клеткамі, то бок перадача інфармацыі, яна ідзе за кошт электрычнасці. Пра гэта мы ўжо шмат разоў казалі. Ага. І ў мозге ёсць некалькі відаў электрычных хваляў. І вось гэтыя электрычныя хвалі, яны запавольваюцца, калі мозг пераходзіць у стан сну. Ага. І запавольваюцца ўсе працэсы ў нашым арганізме, дыханне, пульс і тыя самыя рухі вачэй. На першай стадыі сну, у перыяд засыпання, яны яшчэ ёсць, нашы вочы рухаюцца пад закрытымі павекамі, ага. Але яны пачынаюць рухацца ўсё павольней і павольней. І мы расслабляемся, расслабляюцца нашыя цагліцы. Вось, дарэчы, пра расслабленне цагліц тут таксама цікава, таму што мы можам адчуваць падчас засынання такія рэзкія паторгванні. Нас патрэсвае. Вось. Гэта менавіта таму, што нашыя цагліцы расслабляюцца не плаўна, а такімі скачкамі. Ага. Ці мы, альбо чалавек, які засынае побач, можа адчуваць гэтыя паторгванні? Так, так. Я часта падчас іх пачынаю як бы сніць, у маім мозгу ўтвараецца такая карціна, што я зрываюся ў нейкую бездань, падаю рэзка. І я нават гугліла, ці ва ўсіх так, ці толькі ў мяне, ці гэта праблема, ці не. І аказалася, што так, гэта нармальна, шмат у каго гэта ёсць. І вось гэтае адчуванне, што ты падаеш у бездань, яно якраз такі звязана з гэтымі паторгваннямі, калі нашыя цагліцы расслабляюцца. І мы адкідваем манеры, пачынаем паторгвацца, нашы мазгі пачынаюць тармазіць, запавольваюцца ўсё.
і мы пераходзім на другую стадыю, і гэта перыяд лёгкага сну. І тут зусім спыняюцца рухі вачэй, і гэта якраз тое, на што раней кіраваліся даследчыкі сну, таму што лічылася, што вось рухі вачэй спыніліся, значыць, чалавек спіць. Што рухі вачэй могуць быць толькі падчас таго, як ты не спіш. На другой стадыі яшчэ наша сэрцабіццё і дыханне яшчэ больш запавольваюцца, цагліцы расслабляюцца мацней, тэмпература цела паніжаецца. Трэба яшчэ сказаць, што ў гэтай стадыі падрыхтоўкі да глыбокага сну чалавек праводзіць большую частку гэтых начных цыклаў, то бок яна самая доўгая. І пасля яе ідзе трэцяя ўжо стадыя, гэта перыяд глыбокага сну. Гэтая стадыя асабліва неабходная для адчування бадзёрасці ранкам. Падчас гэтай стадыі сэрцабіццё і дыханне запавольваюцца ў нас да мінімуму, цагліцы цалкам ужо расслабляюцца, і нас цяжка абудзіць. Гэта як у медвядзя спячка? Ну, не зусім, таму што ўсё ж такі мы не ўпадаем у спячку, мы менавіта засынаем. Напрыклад, у нас у стадыі глыбокага сну сэрцабіццё прыкладна 30-40 удараў у хвіліну. Калі пра мядзведзяў казаць, то вось у бурага мядзведзя у спячцы пульс 26. Ну, то бок у нас ўсё ж такі крыху больш. Мы ўсё ж такі збіраемся прачнуцца раніцай, таму нам не трэба такія рэзкія змены. Яшчэ важная рэч пра вось стадыю глыбокага сну у першай палове ночы яна значна даўжэй, чым у другой палове. То бок, чым пазней ты кладзешся, тым менш у цябе будзе гэтага глыбокага сну, таму што з кожным новым цыклам стадыі глыбокага сну будуць усё укарочвацца. То бок гэта прывязана не толькі да колькасці цыклаў ці які цыкл, але і да часу, калі кладзешся. Так, менавіта. Гэта дрэнная для мяне навіна, але працягвай. Гэта шмат для каго дрэнная навіна, але так, вось варта ўсё ж такі задумвацца. І вось падчас цыклу мы прайшлі гэтыя 3 нон-рэм стадыі. Гэта засынанне, падрыхтоўка перад глыбокім сном, глыбокі сон. І пасля, праз недзе 70-90 хвілін, пачынаецца самае цікавае, таму што пачынаецца стадыя рэм. Стадыя з хуткімі рухамі вачэй. І, дарэчы, адкрыццё гэтай стадыі было своеасаблівым прарывам у вывучэнні сну, таму што, як я ўжо казала, да гэтага навукоўцы думалі, што падчас сну вочы рухацца не павінны. Міша, ты не спіш яшчэ? Ну, я набліжаюся да першай стадыі. Вочы пакуль рухаюцца. Дарэчы, пра рухі вачэй я якраз чытаў пра тое, як адкрылі існаванне гэтай рэм-стадыі. Гэта было на пачатку 50-х гадоў. Ва ўніверсітэце Чыкага быў такі знакаміты прафесар Натаніэль Клейтман. У яго была лабараторыя па даследаваннях сну. У лабараторыі працавала некалькі аспірантаў, адзін з іх быў Юджин Асірынскі. Цікавае імя. Яўген. Ага, Яўген Асірынскі. Ну так, ягоныя бацькі з'ехалі з Расіі, ён нарадзіўся ўжо ў Штатах. І вось ён быў вельмі адданы гэтай справе даследавання сну, з-за чаго не вельмі шмат спаў сам. І заставаўся ночыць у гэтай лабараторыі ва ўніверсітэце. І часам да яго прыходзіў яго сын. І вось аднойчы гэты 8-гадовы хлопчык прыйшоў да яго ва ўніверсітэт паглядзець, чым там тата займаецца. І тата падумаў, а чаму б, власна кажучы, тут так супала, што і сыну трэба спаць. О, не! О, не! І сны я даследую. Ясна. Вось. Ну і ўсяго, што трэба было, гэта пахаліць сына нагала. Што? Пагаліць сына нагала? Ага, ну, каб далучыць электроды, каб далучыць яго да электраэнцэфалаграмы. Вось. І сказаць, ну, кладзіся, сынок, спаць. І сын заснуў. Выніку, ўсё ж такі. А Асірынскі пайшоў у іншае памяшканне, каб яго не турбаваць, і пачаў сачыць за гэтымі электрычнымі сігналамі, за мазгавымі хвалямі, што адбываецца. То бок з манітора неяк. З манітора, так. І яшчэ з рухам вачэй таксама, таму што вось былі гэтыя датчыкі. І недзе праз 1,5 гадзіны ён, седзячы ў гэтым іншым памяшканні, бачыць, што ў сына пачалі рухацца вочы. І ён думае, ну ўсё, прачнуўся. Ён заходзіць у памяшканне, глядзіць, вочы заплюшчаны. І ён пачаў у сына пытацца, гэта любімае пытанне ўсіх людзей, да?
Ты спіш? Менавіта. І той, што вы думалі, спаў. І не адказаў на гэтае пытанне. Ён пасля шмат з кім паўтараў гэтыя даследаванні у дабюку сынам. І вось такім менавіта чынам ён даведаўся, што да, людзі праз пэўны час спання у іх зноў пачынаюць рухацца вочы. І гэта нейкая фаза, гэта нейкая частка нашага сну. І больш за тое ён даведаўся, што калі абудзіць чалавека вось менавіта ў гэтай фазе, то больш верагодна, што ён больш можа распавесці пра тое, што яму снілася, што ён бачыў. Так, менавіта падчас гэтай рэм-стадыі сну, як потым выявілася, мы бачым большую частку сноў, і гэтыя сны, яны эмацыйныя, яскравыя, жывыя і часам вельмі дзіўныя. І нам іх лягчэй запомніць. І таму, калі гэтую стадыю адкрылі, то спачатку лічылася, што мы бачым сны толькі падчас яе, таму што менавіта, калі абудзіць чалавека ў рэм-фазе, ён з высокай верагоднасцю казаў, што бачыць сны. І паміж рэм-фазай і бачаннем сноў нават паставілі нібыта знак роўнасці, але зараз у выніку даследаванняў навукоўцы ўжо ведаюць, што гэта не так. Падчас даследаванняў былі выпадкі, калі людзі, па-першае, падчас рэм-фазы нічога не бачылі, ну, прынамсі, казалі, калі іх абудзіць, што яны нічога не бачылі. І, па-другое, у нон-рэм-фазах, то бок пры падрыхтоўцы да глыбокага сну ці ў глыбокім сне, яны, наадварот, маглі бачыць сны. То бок, калі іх разбудзіць, яны казалі, што я бачыў сон. І гэта не супадала з уяўленнем, што вось, сон гэта толькі калі рухаюцца вочы, ідзе вось гэтая мазгавая бурная актыўнасць. Дарэчы, пра актыўнасць мозгу ў рэм-фазе і вось гэтыя хвалі мозгу, яны вельмі нагадваюць актыўнасць мозгу падчас няспання. Таму Асірынскі, ён вось і падумаў, што хлопчык прачнуўся не толькі з-за вачэй, але яшчэ і хвалі мозгу, яны становяцца вельмі актыўныя, і такога падчас сну раней не назіралі. Не ведаю чаму. Можа, у лабараторыі не так лёгка заснуць і даспаць да рэм-фазы, не ведаю. Дарэчы, я памятаю, мне трапляўся нейкі артыкул пра тое, як даследавалі ў вось гэтых МРТ-машынах людзей, як яны спяць, і там, дзе апісваецца, як яны гэтыя доследы праводзілі, там галоўная складанасць гэта, што людзі чамусьці дрэнна засынаюць у МРТ-машыне. Да, чаму? Чаму людзі ў МРТ-машыне дрэнна засынаюць? Дзіўна. Вось. А зараз мы ведаем, што механізм узнікнення сноў і рэм-фазах гэта дзве розныя рэчы. І сны ўзнікаюць таксама і ў нон-рэм-фазах. І гэта вельмі цікава і нават парадаксальна, таму да гэтага доўга не маглі прыйсці вучоныя, таму што гэтыя фазы вельмі адрозніваюцца. У нон-рэм-фазах мозг адпачывае, ён вельмі запаволены. У рэм-фазе ён вельмі актывізуецца. Бадзёрынькі такія, але і ў тым, і ў адным стане могуць з'яўляцца сны. Але лічыцца, што у нон-рэм-фазах гэтыя сны, яны менш эмацыйныя, больш фрагментарныя і нагадваюць нашыя звычайныя думкі падчас няспання, калі мы, ведаеш, паглыбляемся ў думкі, як бы задумваемся пра нешта і такія ў летуценнях сядзім, але мы нават можам потым не памятаць увесь ход гэтых думак. І вось наш мозг таксама такія сны часта не запамінае, таму што яны не моцна звязаны, незразумела, пра што там сюжэт, і яны больш падобныя на такія адрыўныя думкі нейкія. А сны ў рэм-фазе, яны вось эмацыйныя, і яны больш нагадваюць нейкія мары, ці вось калі мы снім кашмары, гэта таксама рэм-фаза. То бок гэта нешта, што моцна ўплывае на нас, запамінаецца нам, і нам лягчэй іх узгадаць. Кінематаграфічныя. Так. Дарэчы, пра кінематаграфічнасць цікавы факт, што некаторыя людзі сняць сны ў чорна-белым варыянце. Слухачы, калі раптам хто з вас сніў, пішыце, каб я ведала, што я не адна такая. У мяне такое было некалькі разоў. Это былі сны нуар? Я шчыра не памятаю нават пра што гэта было. Пэўна, пра маё жыццё, нейкае там успаміны. Але цікава, што ёсць даследаванні, якія кажуць, што гэта залежыць ад таго, наколькі часта ты ў дзяцінстве і наогул падчас свайго жыцця бачыў чорна-белыя фільмы. Наколькі часта ты падчас свайго дзяцінства бачыў чорна-белыя фільмы? Я не часта бачыла, то бок я ці выкід з гэтай выбаркі, ці не ведаю што, але
Мне таксама сніліся чорна-белыя сны. А яшчэ кажуць, што сны сняцца ў першай асобе і ў трэцяй асобе. Тобто ты можаш быць дзейнай асобай у сваім сне, як бы, ну, вось як і ў жыцці, ты нешта робіш, а можаш бачыць сябе зверху, глядзець кіно быць такое. гледачом. Да, глядзець кіно пра сябе. У цябе такое было? Ну, было, нават не пра мяне. Ну, у мяне бываюць... Просто нейкія рандомныя людзі мяне няма ў гэтым сне. Просто я назіраю нейкі сюжэт, я не ведаю гэтых людзей, гэта нейкая цалкам фікцыя. А ты мне яшчэ расказваў пра асобны від тваіх сноў, гэта геймерскія сны. Так, у дзяцінстве, напэўна, у мяне гэта хутчэй здаралася, калі падчас сну мне снілася, што я... Нават вось не тое, што я гуляю ў кампутарную гульню, мне хутчэй снілася, што адбываецца нейкая кампутарная гульня, і там былі элементы інтэрфейса. То бок там мог быць курсор мышкі, ці там нейкае акенца выскоквае. Твае жыцці. Ну так. То бок вось гэтая эстэтыка гульняў была не на ўзроўні сюжэта, а менавіта вось там... Як цікава. Як гэта адбываецца на экране, больш-менш. Цікава. Карацей, усе людзі бачаць розныя сны, і, дарэчы, гэта яшчэ адзін факт, які ведаюць зараз вучоныя. Мы бачым сны па-рознаму, запамінаем сны таксама па-рознаму. І адзін і той жа чалавек можа спачатку запамінаць сны, а потым перастаць ці наадварот. Дакладна, што мы ведаем, гэта тое, што з узростам скарачаецца фаза рэм-сну, калі мы снім менавіта эмацыйныя, яскравыя сны. У людзей сталога веку шмат праблем са сном і так. На гэта і лекі ўплываюць, і агульны стан здароўя. Вось. Дарэчы, гэта да пытання слухачкі пра тое, што ёсць вогуле людзі, якія не бачаць сноў? Мы ўсе бачым сны. Хаця таксама доўгі час даследчыкі сноў дзялілі людзей на тых, хто бачыць сон, і тых, хто не бачыць. І казалі, што яны адрозніваюцца пераважна ўласцівасцямі асобы. Пра гэта мы яшчэ пагаворым. Але было такое асноўнае даследаванне ў 2015 годзе, дзе канчаткова даказалі, што людзі, якія казалі, што яны ніколі ў сваім жыцці не бачылі сны і не памяталі сноў, яны насамрэч іх бачаць. Проста не памятаюць. Проста не памятаюць. І як гэта даказалі, сабралі даволі вялікую групу людзей, у якіх ёсць так званае парушэнне паводзін падчас сну. Даволі дзіўны тэрмін, да? Які паводзіны падчас сну. Як ты думаеш, якія паводзіны маюцца на ўвазе? Ну, можа быць там нейкі сомнамбулізм, можна хадзіць, можна размаўляць. Так. Калі ў цябе ў двухкосі дрэнныя паводзіны падчас сну, гэта ты разыгрываеш свой сон. Справа ў тым, што ў нашым арганізме ёсць спецыяльная блакіроўка, вось як у тэлефона. Блакіроўка нашых цагліц і блакіроўка нашага цела, каб мы не разыгрывалі тое, што адбываецца з намі ў сне. Каб мы не збеглі з ложка. Каб мы не збеглі з ложка, не разбіліся аб сцяну і гэтак далей. Каб мы не крычалі і не будзілі ўсіх навокал. Магчыма, гэта трэба было раней у эвалюцыі, каб нас не знайшлі драпежнікі падчас сну, так? Вось за гэтую блакіроўку адказвае ствол мозгу, і ён уводзіць наша цела ў стан такога часовага паралічу. Але калі чалавек вельмі пераўзбуджаны за дзень, ці калі ў яго парушэнні гэтай блакіроўкі, парушэнні працы стволу мозгу менавіта, якая адказвае за гэта, то ён можа крычаць, ён можа рухацца, уставаць і гэтак далей. І гэта ўсё разам аб'ядноўваецца тэрмінам парушэнне паводзін сну. Это вось пра сон мне гэта яно? Гэта яно, так, а таксама, магчыма, ты чуў пра сонны параліч, гэта другі бок. Насамрэч, ён у мяне быў, можа, разы 2 у жыцці. Канцэптуальна гэта вось калі ты пачынаеш засынаць ці пачынаеш прачынацца, і гэты вось параліч не выключаецца. Так, блакіроўка не адключаецца. То бок ты як бы ўжо ў стане свядомасці і асэнсоўваеш, што ты не спіш, але пры гэтым ты не можаш рухацца, могуць адбывацца нейкія галюцынацыі. Як ты ведаеш, я не вельмі моцна люблю, напрыклад, казурак. І вось я вельмі памятаю інцыдэнт з дзяцінства, калі я прачнуўся, я не магу рухацца, і я чую, як нешта падобнае да асы нейкай у мяне жужыць над вухам. І вось гэты стан, пакуль канчаткова ўсё ж такі я не разумею, што няма ніякай асы,
і пачынаю ўсё ж такі рухацца. Вось. Такі, да, не супер досвед. Так, не вельмі прыемны. Карацей, вяртаемся да людзей з іншай праблемай, якія могуць рухацца яшчэ як, а яшчэ могуць размаўляць, крычаць і гэтак далей. І вось, калі назбіраць такіх людзей, то іх не абавязкова абуджаць падчас сну, каб даведацца, ці сняць яны сон. Ну, таму што... Яны рухаюцца, крычаць і ўсё. Так, калі ты мацюкаешся падчас сну, наўрад ці ты мацюкаешся, таму што нічога табе не сніцца. І вось у гэтым даследаванні 15-го года сабралі 286 такіх пацыентаў з разладам паводзінаў падчас гэтай фазы сну, у якой адбываецца хуткі рух вачэй. Яны крычалі, яны рухаліся, і калі іх будзілі, яны казалі, што яны не бачылі сну. Але вось іх крыкі, іх размовы, там, іх рухі казалі адваротнае. І гэта быў пакуль што адзіны шлях, як можна падключыцца да сну онлайн. Не пытацца ў людзей, ці сніў ты сон, ці не сніў, а менавіта назіраць сон. Але зараз ты казаў, што ёсць яшчэ больш цікавы шлях, як гэта зрабіць, так? Так. Я не ведаю, на якой стадыі гэтыя даследаванні зараз, але ёсць у Кіёцкім універсітэце ў Японіі такая лабараторыя, дзе шмат год яны ўжо працуюць з нейроннымі сеткамі. Мы размаўлялі ў папярэдніх выпусках крыху пра штучныя нейронныя сеткі, у тым ліку, як яны вырабляюць выявы. І вось яны вушаць гэтыя нейронныя сеткі па электрычных сігналах, якія счытваюцца з мозга чалавека, які спіць, рэканструяваць візуальна, што адбываецца ў ягоным мозгу, што ён бачыць. Пакуль гэта, ну, мякка кажучы, не HD, там не супер чётка і зразумела. Вось, але такая тэхналогія існуе, яна пачынае выкарыстоўвацца. То бок нейрасетка счытвае візуальныя сігналы з нашага мозгу і перапрацоўвае іх у нейкую выяву, так? Ну так, першапачаткова, калі вучылі гэтыя нейрасеткі, іх вучылі на людзях, якія не спалі. І то бок маглі кантраляваць, што мы паказваем гэтаму чалавеку на экране, і вучыць нейрасетку маляваць нешта падобнае, таму што мы ведаем па факце, што ён бачыць. Цікава. А зараз спрабуюць падчас сну, калі чалавек спіць, такім жа чынам рэканструяваць, што ён бачыць у сне. І потым пытаюцца ў гэтага чалавека, ці супадае, ці не. Это вельмі цікава. Я думаю, што гэта дапаможа шмат каму. Не толькі ў даследаванні сноў, але і... Ну, бачыш, тут з аднаго боку гэта шмат каму можа дапамагчы. З іншага боку мы зноў вяртаемся да таго, што а ці жадаем мы жыць у будучыні, дзе можна глядзець пра кожнага чалавека, што ён там бачыць у сне. Да. А дарэчы, пра цэнзуру сноў. Вось зараз гэта таксама праблема, ну, паколькі адзіны, як мы можам дазнацца, што бачыў чалавек, гэта спытацца ў яго, то вучоныя самі кажуць, што, ну, зразумела, што калі мы паклалі чалавека ў лабараторыі, далучылі да яго кучу датчыкаў, і потым пытаемся, ці добра яму спалося, і што ён сніў, ён можа крыху выразаць тыя часткі сну, дзе ён сніў нешта нядобрае пра нас, ці яшчэ пра каго-небудзь. Ну так. Але вось вяртаемся да сноў. Мы ўжо разабраліся, што снім мы ўсе, прынамсі зараз мы так лічым, але не ўсе сны мы памятаем. І, як я ўжо казала, гэта залежыць ад таго, па-першае, колькі яны яскравыя. Чаму лічыцца, што сны нон-рэм-фаз цяжэй запомніць? Таму што гэта нейкія адрывістыя думкі, і мозг проста іх адфільтроўвае, як і звычайныя нашы адрывістыя думкі, які прыходзяць да нас у дзень, так? А вось рэм-сны, яны больш эмацыйныя, у іх могуць быць вобразы, звязаныя з нашым дзённым жыццём. І гэта мозг запамінае, таму што ён думае, што гэта можа нам спатрэбіцца. То бок сны, якія маюць для нас, для нашага мозгу нейкі сэнс, яны запамінаюцца лепш. Таксама на запамінанне сноў уплываюць рысы асобы, і гэта вынайшлі яшчэ да таго, як даведаліся, што ўсе людзі бачаць сны. А і гэта паўплывала, дарэчы, вельмі на вось уяўленне, што ёсць людзі, якія сняць сны, а ёсць людзі, якія не сняць. Было такое даследаванне, дзе вылучылі дзве групы людзей. Адну вялікую групу людзей, якія часта падчас даследавання паведамлялі пра тое, што яны бачылі сны і памятаюць іх. І людзей, якія рэдка пра гэта паведамлялі ці наогул не паведамлялі. І параўналі якасці іх асоб. Па спецыяльнай шкале, яна называецца шкала вялікай пяцёркі. Таксама Ocean.
traits. Так, калі хочаце, можаце загугліць. Карацей, узялі гэтыя ўласцівасці асоб, параўналі іх паміж двумя гэтымі вялікімі групамі, і аказалася, што людзі, якія часцей паведамляюць пра свае сны, яны больш адкрытыя, яны больш рэагуюць на знешнія і ўнутраныя стымулы, яны больш надаюць увагу нейкім сваім думкам, адчуванням. Яны таксама больш творчыя, гэтыя людзі, больш эмацыйныя, і іх нават падзялялі вось тыя людзі, хто лепш запамінаюць сны. Яны як бы мастакі, а людзі, якія горш запамінаюць сны, гэта інжынеры. Таму што у іх больш лагічны склад розуму, яны разумеюць, што сны гэта нешта нейкае, што прыдумаў мой мозг падчас ночы, але гэта не павінна на мяне ўплываць у дзень, таму не варта гэта запамінаць. Ну і карацей, яны не засярожваюцца на тым, што адбылося. Ага, слухай, я вось думаю, калі гэтыя людзі, якія больш паведамлялі пра свае сны, яны больш адкрытыя і больш творчыя. Так. Тут яшчэ можа быць такі эфект, што, па-першае, ім было прасцей падзяліцца чымсьці прыватным, такім як сон. І па-другое, калі яны чагосьці не памяталі, яны маглі дадумаць гэтую дэталь, да? Конечно. І гэтага мы ніколі не высветлім, калі будзем выкарыстоўваць выключна вось гэтыя. Канешне. Насамрэч, пра вось прасцей падзяліцца ёсць яшчэ такая штука, што кажа, што жанчыны больш запамінаюць сны, чым мужчыны. Ага. Прынамсі, яны больш пра іх расказваюць. І вось у даследаваннях мужчын і жанчын казалі, што хлопчыкі перастаюць расказваць пра свае сны недзе ў падлеткавым узросце, 14-15 гадоў. І, канешне ж, адразу даследчыкам прыйшла думка пра тое, што гэта можа быць звязана з сацыяльнымі фактарамі, таму што, на жаль, дагэтуль у нашым грамадстве не вітаецца выказванне сваіх эмоцый хлопчыкамі. А сны гэта нешта эмацыйнае, гэта нешта ўнутранае, і дзяліцца імі ў падлеткавым узросце становіцца значна цяжэй. Ну, слухай, так, да, напэўна, у сярэдняй школе мне было б складана прыйсці і сказаць свайму там аднакласніку, што ты мне сёння сніўся там, да? Ну так. Вось. І яшчэ пра творчасць. Зараз, калі размаўляюць пра ролю сноў, ёсць сапраўды такая гіпотэза пра тое, што сны нам патрэбныя для паўнавартаснай вось гэтай творчасці. То бок сны — гэта натхненне, энергія для творчасці чалавека, і мы ведаем, што нават шмат навуковых адкрыццяў ці рашэнняў нейкіх праблем да людзей прыходзілі ў снах. Ну, гэта ж даволі добра апісаная ў літаратуры рэч, што для творчасці патрэбна тое, што называецца дывергентнае мысленне. Ёсць канвергентнае мысленне. Гэта наш такі стандартны рэжым мыслення, калі мы падыходзім да ўсяго лагічна, адштурхоўваемся ад папярэдняга жыццёвага досведу і шукаем нейкі адзін самы аптымальны, самы рацыянальны варыянт адказу на пытанне. Так? А дывергентнае мысленне — гэта калі мы разглядаем усе невідавочныя варыянты адказу на пытанне. І падчас сну якраз такі нашы думкі, яны нашмат больш блукаюць, так, спалучаюцца нейкія нечаканыя камбінацыі, гэта дывергентнае мысленне, яно адбываецца як бы больш натуральна. Ой, дакладна. Яшчэ, што казалі пра людзей, якія больш запамінаюць сны, гэта людзі, якія ацэньваюць сны як значны досвед для сябе, як нешта, што можа на іх паўплываць. Хто аналізуе гэтыя сны, чаму мне гэта праснілася, да? Чым больш ты аналізуеш нешта, тым больш ты запамінаеш. І ёсць нават такая парада, што калі вы хочаце запамінаць свае сны, вы можаце пачаць весці дзённік сноў. І што спачатку там будзе адзін сон на месяц, калі у вас дрэнна з гэтым. Але потым, чым больш вы хочаце гэта рабіць, тым больш будзе адбывацца запамінанне сноў. Дарэчы, гэтыя дзённікі сноў, яны моцна дапамагаюць і даследчыкам сноў. Ну так, іх і прыдумалі даследчыкі сноў. Ну, не, насамрэч іх прыдумалі яшчэ ў сярэднявеччы, іх вялі там розныя манахі, усялякія іншыя. Ну, лагічна, правда. Калі снам надавалі нейкае міфічнае сакральнае значэнне, то зразумела, што кожны сон, які ты памятаеш, гэта было нешта, што трэба запісаць, таму што гэта вельмі нешта такое істотнае. Я зараз успомніла, што горад Тураў так заснавалі, да? Некаму прыснілася. Ну, ніхто не ведае, як яго там заснавалі, але ёсць гэта напаўміфічная асоба, да, князь Тур, што там ён паляваў і заснуў каля ракі, і яму прыснілася, што ён стаіць на халме, і ён прачнуўся і падумаў, ну, гэта знак, вось, дарэчы, холм, які мне прысніўся, таму што ён побач з ім і заснуў. Трэба заснаваць тут горад. Я не ведаю, як ён прыйшоў менавіта да гэтай высновы,
Але гэта такі сюжэт, які шмат у якіх варыяцыях існуе. Так? Казалі там пра Гедэміна, што яму такое прыснілася падчас палявання, ён заснаваў Вільнюс. Я памятаю, мне асабліва спадабалася гісторыя, якую я чытаў пра ацтэкаў. Ацтэкі, яны жылі у Цэнтральнай Амерыцы. Яны былі паляўнічыя кашэўнікі. Доўгі час у іх не было нейкага сталага месца жыхарства. Але вось у іх таксама былі святары ці шаманы, якія ўспрымалі свае сны як нейкія сігналы звыш ад багоў. І камусьці з гэтых святароў прыснілася, што да яго прыйшоў адзін з іх там шматлікіх багоў і сказаў: варта ўжо неяк аседла вам пачаць жыць, заснаваць горад. Я вам нават пазначу месца, дзе вам трэба горад зрабіць. Гэта месца, дзе арол сядзіць на кактусе і трымае ў кіпцюрах змяю. Вот такія канкрэтныя былі ім дадзеныя інструкцыі, і яны пачалі хадзіць і шукаць гэтае месца. Пэўны час на гэта спатрэбіўся. І ў выніку, па легендзе, прынамсі, яны знайшлі гэтае месца у не самай відавочнай лакацыі, таму што гэта была маленькая выспа пасярэдзіне балота. Але сидзеў арол на кактусе, трымаў змяю, і яны вырашылі: ну, выспа, ну, балота. Інструкцыі дадзеныя, трэба засноўваць горад. Вось. І заснавалі горад, які зараз гэта цэнтральная частка Мехіка, да, сталіцы Мексікі. Слухай, класная гісторыя, але ведаеш, што давай мы вернемся да дзённікаў сноў. Да. Калі мы пачалі рыхтавацца да гэтага выпуска, і трапляліся гэтыя артыкулы, што даследчыкі просяць людзей распавесці пра іх сны, я падумаў, ну, павінны ж, напэўна, недзе быць нейкія архівы гэтых сноў. І ёсць нават у інтэрнэце некалькі такіх базаў дадзеных. Вось адна я знайшоў, якую можа паглядзець кожны. Гэта архіў, які сабралі даследчыкі з Каліфарнійскага універсітэта ў Санта-Крузе. З розных, больш дробных архіваў ці калекцый розных даследчыкаў. Там больш за 20 000 запісаных сноў. І гэта не там па аднаму сну з чалавека. Гэта звычайна вось якраз адзін чалавек на працягу пэўнага часу пачынаўся, калі ён памятаў, ён запісваў ці распавядаў даследчыкам, што яму прыснілася. Міша, я здзіўляюся тваёй цікаўнасці, я тут са сваімі снамі не магу разабрацца. Ён знайшоў базу дадзеных чужых сноў і, мусіць, і чытаў іх, так? Ну так у тым і сутнасць, калі са сваімі не можаш разабрацца, хоць чужыя пачытай. Там цікава, насамрэч, там ад дзяўчат-падлеткаў з Каліфорніі да, напрыклад, што сніцца сляпым людзям, да там ветэранаў в'етнамскай вайны, да злачынцаў у турмах. Можа, гэта цікава не толькі мне, тады сайт называецца dreambank.net. Калі не памятаеце свае сны, можаце паглядзець чужыя. Ну так. Тады вернемся яшчэ да таго, што ўплывае на тое, памятаем мы сны ці не. Мы разабралі з табой пераважна рысы асобы. Так? Што калі ты творчы, табе лягчэй, калі ты ўзбуджальны, рэагуеш на ўсё, што адбываецца навокал лёгка, табе лягчэй. Калі ты больш звяртаеш на сябе увагі, на тое, што адбываецца, што ты адчуваеш. А яшчэ, ну, гэта вельмі лагічна, што калі ў цябе моцная візуальная памяць і наогул прасунутыя кагнітыўныя навыкі, ты лёгка ўсё запамінаеш, што і сны ты таксама лёгка будзеш запамінаць. Дарэчы, тое, як працуе наш мозг, яно таксама адрозніваецца, зразумела, у розных людзей, і можа ўплываць на тое, ці запамінаем мы сны ці не. Калі мы спім, наш мозг уваходзіць у такі рэжым па змаўчанні. Калі актывуецца сетка нейронаў, яна называецца сетка мозгу ў рэжыме па змаўчанні, мы яе, калі не спім, выкарыстоўваем для таго, каб думаць пра сябе ці пра іншых не ў цяперашнім часе, а ў мінулым ці ў будучыні, ці марыць пра нешта. То бок мы абстрагуемся ад там знешняга света, навакольнага асяроддзя і фокусуемся на нейкім нашым досведзе ў галаве. Так, фокусуемся на досведзе ці на тым, чаго мы чакаем. І вось гэтая сетка па змаўчанні, яна больш актыўная падчас сну ў людзей, якія запамінаюць сны. Дарэчы, пра абстрагаванне ад рэчаіснасці ёсць і адваротны бок, таму што кажуць, што больш запамінаюць сны людзі, у якіх мозг нават падчас сну рэагуе вельмі моцна на гукавую інфармацыю.
то бок якіх лёгка будзіць за кошт нейкіх нягучных гукаў, таму што ў іх актыўны спецыяльны цэнтр у мозгу, вось скронева-цемянное злучэнне, якое адказвае за апрацоўку гукавой інфармацыі. Яно ў іх актыўнае амаль у той жа меры, як калі яны і не спяць. Яны ўсё чуюць, іх мозг спрабуе падчас гэтага спаць, але часта абуджаецца, каб ацаніць гэтыя гукі, якія далятаюць да чалавека. І вось гэта частае абуджэнне, яно спрыяе таму, што мы запамінаем сон. Лічыцца, што самы просты варыянт, як мы можам запомніць сон, гэта прачнуцца. І што 1-2 хвілін абуджэння ўжо хапае для таго, каб запомніць, што нам перад гэтым снілася. То бок, я так разумею, што сон і памяць, яны вельмі звязаныя паміж сабой. Яны не тое, што звязаныя, а памяць напрамую залежыць ад сну. Сон — гэта тое, што нам патрэбна, каб мог нармальна працаваць наш мозг. Людзі, якія хранічна не дасыпаюць, часцей з узростам сутыкаюцца з такімі захворваннямі, як хвароба Альцгеймера ці Паркінсона. Ёсць моцная сувязь паміж хранічным недасыпаннем і залішняй вагой. Таксама ёсць такія статыстычныя дадзеныя, што калі ты не дасыпаеш, вялікая верагоднасць, што ў цябе будзе інсульт. Але ж статыстыка — гэта ж такая рэч, што гэта можа быць прычына. Ты не дасыпаеш, павышаецца рызыка і верагоднасць там інсульта ці Альцгеймера ці чагосьці. А можа, напрыклад, існаваць нейкі трэці фактар, з-за якога ты і не дасыпаеш, і павялічваецца рызыка інсульта. Так, і, канешне, проста статыстыкай мы не вырашым гэтае пытанне, і гэта тое, чым зараз займаюцца. Навукоўцы разбіраюцца з тым, што тут першае, яйка ці курыца. Таму вось зараз кажуць менавіта пра сувязь паміж сном і тымі ж інсультамі. А вось пра Альцгеймера больш усё зразумела, таму што пра хваробу Альцгеймера мы ведаем, што яе выклікае назапашванне у клетках нашага мозгу хімічнага смецця. То бок так званыя прадукты метабалізму, усіх хімічных рэакцый, якія адбываюцца ў нашым арганізме, у тым ліку мозгу, яны павінны выводзіцца, але пры нейкіх парушэннях яны могуць накоплівацца і яны вызываюць хваробы. Напрыклад, вось хвароба Альцгеймера. І зараз мы ведаем, што падчас сну у нас якраз-такі адбываецца ачыстка мозга ад гэтага смецця. І вось калі мы не дасыпаем, гэтае хімічнае смецце накопліваецца ў ім, і вось цалкам лагічна, што можа выклікаць такія хваробы, як хвароба Альцгеймера. Галоўнае, што мы можам сказаць, што сон важны для ўсіх функцый нашага мозгу, у тым ліку для ўзаемадзеяння нервовых клетак паміж сабой. І без сну мы не зможам фармаваць і падтрымліваць гэтыя сувязі нейронаў у мозге, якія дазваляюць вучыцца, ствараць новыя ўспаміны. Таксама недасыпанне робіць цяжэй засяродзіцца і хутка рэагаваць на знешнія стымулы. Я думаю, гэта ўсе ведаюць. Тут я хацела ўставіць парады, як лепш спаць. Яны шмат каго раздражняюць. Асабліва, калі не атрымоўваецца. Так, асабліва, калі ты фізічна не маеш такой магчымасці выконваць гэтыя парады, але ўсё ж такі, калі ў вас ёсць зараз магчымасць спаць, але вы адчуваеце, што чамусьці вы не высыпаецеся, вы спіце неякасна, магчыма, гэтыя парады вам дапамогуць. І першае, што раюць дактары, гэта усталяваць расклад сну. Самае класнае, калі вы кладзецеся спаць і прачынаецеся кожны дзень у адзін і той жа час. У ўсяго нашага арганізму ёсць цыркадныя рытмы, то бок рытмы ночы і дню, і раней да таго, як мы пачалі выкарыстоўваць штучнае святло, гэтым рытмам працаваць было значна лягчэй. Таму што наш мозг разумеў, што ноч, мы, жывёлы, не начныя, а дзённыя, і мы клаліся спаць уначы. А яшчэ раней у нас не было працоўных і выходных дзён, і можна было кожны дзень прачынацца і ўставаць. І працаваць. Ці ісці збіраць. Ці паляваць, так. Так. Не то, што можна было, да. А трэба было. Так. А зараз у нас все перакулілася з ног на галаву, у нас ёсць штучнае святло, мы можам працаваць уначы, але гэта ўсё ламае нашы біярытмы. І каб дапамагчы мозгу зразумець, прынамсі, калі ў нас ноч, калі ў нас дзень, варта класціся спаць і прачынацца ў адзін і той жа час. Другое — гэта ўплыванне фізічнай актыўнасці на наш сон. І гэта таксама тое, што засталося ў нас ад продкаў. Мозг раней проста стамляўся бегаць разам з намі,
ад драпежнікаў за здабычай, і ён разумеў, што канец дню мы набегаліся, варта спаць. А зараз у нас можа наогул не быць фізічнай актыўнасці, і мозг такі, типу, што гэта было? Сотні ўжо прайшлі, ці што, чаго ты сядзіш тут? І таму раяць не менш за 30 хвілін кожны дзень рабіць нейкія практыкаванні за некалькі гадзін да сну. Таму што калі ты пабегаеш перад сном, гэта таксама не спрацуе, таму што мозг падумае, што мы ўсё яшчэ уцякаем ад драпежнікаў і засынаць зараз не варта. Таксама пазбягаць кафеіну і нікатыну ў канцы дню і алкагольных напояў. Таксама можна дапамагаць нашаму мозгу зразумець, што дзень скончаны, мы ў бяспецы, можна расслабіцца. Можна, напрыклад, дапамагаць свайму целу астуджацца, прымаць ці цёплую ванну, ці гарачы душ. А можна яшчэ усталяваць нейкую руціну, паслядоўнасць дзеянняў, якія вы заўсёды робіце перад сном, і мозг наш будзе звязваць гэтыя дзеянні са сном. Калі гэта не глядзець TikTok. Так, і вось тут, канешне ж, пытанне пра экраны. Раяць усе экраны прыбраць са спальні, не глядзець як мінімум гадзіну ў тэлефон перад сном. Яшчэ пра руціны і пра асацыяцыі мозга са сном, калі ў вас ўсё ж такі праблемы і вы не можаце заснуць, вы не павінны заставацца ў ложку. Таму што ваш мозг можа яшчэ запомніць, што ложак гэта не месца сну, а месца пакутаў і спробаў заснуць. І таму, калі у вас гэтыя пакуты пачынаюцца, трэба падняць сабе з ложка, пажадана выйсці наогул у іншы пакой і заняцца нейкай справай, якая вас расслабляе. Гэта можа быць чытанне кніжкі, гэта, зноў жа, можа быць той душ, ці наогул вы можаце пачаць рабіць ціха нейкія справы па дому, і як толькі вы адчуеце, што вы стаміліся і, пэўна, вы хочаце спаць, вы вяртаецеся ў ложак. Ну і, канешне, самае галоўнае – гэта разлічваць час свайго сну. Усё яшчэ лічыцца, што дарослым патрэбна 7-8 гадзін сну, а падлеткам 9,5. У мяне проста вось боль, я працую з падлеткамі, і я бачу, што, ну, па-першае, яны вымушаныя, вось 10-11 клас, уначы рабіць гэтую дамашнюю працу, іх яшчэ ёсць па 3 рэпетытара ў Беларусі, да? Таму што без рэпетытараў зараз наогул цяжка паступіць ва ўніверсітэт, і на гэта ўсё цяжка глядзець, таму што ёсць даследаванні, якія паказваюць, што падлеткам трэба спаць па 9,5 гадзін, і я не ведаю аніводнага падлетка, які мае такую магчымасць. А нават калі і мае, то што? Ёсць яшчэ такая з'ява, як пракрастынацыя ці адкладванне сну з помсты. Пытанне помсты каму? Ну, сабе. Ты абяцаў сабе, што вось нарэшце, калі ў мяне будзе там вызваліцца час, то я магу паглядзець кіно, там пагуляць у гульню, не ведаю, што яшчэ зрабіць, а ў выніку часу не засталося, а ты абяцаў, і ўжо трэба спаць, але ты такі не, я ўсё ж такі вось павінна гэта зрабіць, у выніку ты не спіш. А выніку і кіно ты часцей за ўсё не глядзіш, а робіш тое, што легчэй за ўсё, бярэш соцсеткі і пачынаеш іх гартаць. І ты разумееш, што гэта нейкае замкнутае кола, што наша грамадства, яно не прыстасаванае для таго, каб ты быў і эфектыўным па мерках грамадства. Вось на прыкладзе дзяцей гэта падрыхтоўка да іспыту. На прыкладзе дарослых гэта твая праца, якая займае 8 ці больш гадзін, потым яшчэ гаспадарчыя справы, потым яшчэ дзеці, і не застаецца часу на сябе. Проста на адпачынак, на вось гэты стан па змаўчанні мозгу, яго проста не застаецца, і ты спрабуеш яго неяк дабраць за кошт гэтых 8 гадзін свайго сну. І вось што з гэтым усім рабіць, і чаму ёсць так шмат даследаванняў, і ўсё яшчэ няма хоць нейкай рэгуляцыі гэтага? Такое абанаментальнае пытанне. Калі пачалася ў развітых краінах індустрыяльная рэвалюцыя, пасля вось постіндустрыяльная рэвалюцыя, і грамадства стала апантанае ці неяк зафіксаванае на гэтай канцэпцыі прадуктыўнасці, што трэба быць эфектыўнымі, трэба быць прадуктыўнымі, што галоўнае вось рабіць унёсак працоўны у грамадства, і ўсё гэта трэба не проста рабіць, а трэба выміраць. Добры прыклад для мяне ў гэтым сэнсе гэта вось пераход з летняга часу на зімовы і наадварот, таму што, ну, гістарычна навошта яго ўвялі? Ну, каб быць прадуктыўнымі. З'яўляецца плюс 1 гадзіна працы. Плюс 1 гадзіна святла, плюс 1 гадзіна працы. А пра тое, як гэта ўплывае на здароўе людзей, зразумела, ніхто не думаў тады.
крыху пачынаюць думаць зараз, вось у еўразвязе вядуцца гэтыя дыскусіі, што можа ўсё ж такі не займацца больш гэтым, таму што шмат ужо даследаванняў, якія пацвярджаюць, што парушаюцца гэтыя цыркадныя рытмы. Асабліва пераход на летні час, калі мы губляем гадзіну, па сутнасці, так? Так, мы павінны ўставаць раней на 1 гадзіну, для мяне заўсёды гэта драма. А гэта драма для грамадства. Да, ёсць такія даследаванні, што павялічваецца колькасць інфарктаў міякарда у першы тыдзень, асабліва пасля перахода. Ёсць таксама даследаванне, што павялічваецца колькасць дарожна-транспартных здарэнняў. Зноў-такі людзі не дасыпаюць. Так. І пытанне, навошта гэта ўсё працягваць, калі яно так? Так. Я знайшла тое, у чым Беларусь прасунулася наперад, таму што ў нас гэтага пераходу ўжо няма. Ну так. Слухай, з гэтага ўсяго у мяне складваецца такая мараль. Па-першае, грамадства сапраўды ўсё яшчэ не прыстасаванае да таго, каб улічваць тваю патрэбу ў сне. Па-другое, твой недасып, ён уплывае не толькі на тое, што з табой адбываецца зараз, але тое, што будзе адбывацца ў будучыні, хутчэй за ўсё. Так. На верагоднасць хвароб, на твою памяць, на тую ж самую працаздольнасць. І атрымоўваецца, што гэта нашая адказнасць зараз за гэтым сачыць. Пакуль грамадства не дайшло да гэтага, мы самі павінны думаць пра тое, што адбываецца з намі зараз, і пра тое, што будзе адбывацца ў будучыні, і ставіць наша здароўе прыярытэтам. Так, і ўсё ж такі спрабаваць патрабаваць ад грамадства таксама змен. Пэўныя змены ўсё ж такі ёсць, так? Зараз больш лёгка ўявіць працы, дзе ў цябе гнуткі графік, напрыклад. Ну, ці ёсць краіны, якія перайшлі там на 7 гадзін замест 8 гадзін на дзень працы. Так, але ўсё яшчэ шмат праблемаў. Карацей, так, бярыце за сябе адказнасць, нават калі ў вас гнуткі графік. Я, як чалавек з гнуткім графікам, кажу, што гэта патрабуе не меншай адказнасці. Думаць пра свой рэжым дню і рэжым сну, таму што ніхто за вас гэта рэгуляваць не будзе. Мне здаецца, гэта добрая мараль. Ну што, добрых вам сноў, паважаныя слухачы. І нам. І да сустрэчы ў наступных выпусках. Да пабачэння.